На дзень 28 верасня ў Расіі прастойвалі 38% НПЗ. Прычым 3 з 4 на аднаўленне пасля ўкраінскіх удараў падлічылі ў агенцтве Сіала. Дэфіцыт паліва для абслугоўвання насельніцтва, эканомікі і вайны склаў 1/5 частку ад спажывання. Паводле камерсанта віцэ-прэм'ер Александр Новак прапанаваў прэм'еру Міхаілу Мішусціну. У верасні пастаўкі беларускага паліва ацэньваюцца на 45 тысяч тоннаў. Магчымасць павелічэння імпарту ў кастрычніку залежыць ад бесперабойнай працы сістэмы транснафты і запуску давальніцкай перапрацоўкі нафты. Гэта дазволіць нарасціць пастаўкі беларускага паліва да 300 тысяч тонн на месяц. У ратавальным плане расійскага ўраду беларускія НПЗ асноўныя фігуранты. Але ці здолеюць яны цягам месяца павялічыць аб'ёмы вытворчасці ў амаль 7 разоў. Раней беларускія НПЗ экспартавалі на захад нафтапрадукты. Цяпер гэта нейкі час была такая вось падвешаная сітуацыя, а цяпер вось такі шырокім потокам гэта можа пайсці на ўсход. Дастаткова, мне здаецца, запас моцнасці. Загрузка ў апошнія гады, здаецца, была процентаў 50-70. Эканаміст мяркуе, што рост продажаў на ўсход не створыць дэфіцыту на ўнутраным рынку Беларусі.